На мяжы з Украінаю рыхтуюць узмацнення. Па Зыбіцкай бегаў асасін, якога раней можна было бачыць на СТБ. Вогненны смерч у Чарнобылі, што варта ўбачыць у Беларусі гэтым летам і чым семавік адрозніваецца ад Азэмпіка. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Баранавічах у рэанімацыю трапіў 16-гадовы падлетак. Ён атрымаў цяжкія траўмы і апёкі 65% цела пасля паражэння электрычнасцю. Паводле міліцыянтаў, ноччу хлопец апынуўся на чыгуначных пуцях, дзе праходзіць кантактная сетка пад напружваннем 27 000 вольт. Пасля дакранання да правадоў узнікла вольтавая дуга, якая адкінула падлетка ў бок. У Менску ж мужчына надумаў самастойна мадэрнізаваць акумулятар электрасамаката пасля прагляду відэа ў інтэрнэце, але нешта пайшло не так. Каб павялічыць ёмістасць батарэі, ён прыпаяў да асноўнага акумулятара яшчэ 10 элементаў сілкавання. Калі ж усталяваў канструкцыю ў корпус, пачалося іскрэнне, пасля чаго ўспыхнула адкрытае полымя, якому ён самастойна не даў рады. У выніку ў кватэры абгарэлі акно, падваконне, шпалеры, ламінаты, ложак. Сам эксперыментатар не пацярпеў. На мяжы з Украінаю рыхтуецца ўзмацнення ці новыя вучэнні. Такую выснову зрабіла выданне «Флагшток», прааналізаваўшы дзяржаўныя закупы. Што праўда, на фоне жорсткай вайны ва ўкраіне гэтыя закупы выглядаюць даволі бяскрыўдна. Так, для мясцовай тэрытарыяльнай абароны гомельскі гарвыканкам закупіў мапу гораду, тэчку з дзяржсімволікай для прыняцця прысягі, асадкі, алоўкі, магнітна-маркерную дошку, пластылін. Таксама да 17 ліпеня мае адбыцца пастаўка камплекту пераносных часовых дарожных знакаў, паэтапнага зніжэння хуткасці, жэзла і святлоадбівальных конусаў для кругавец-калінінскага сельсавету ў Добружскім раёне на стыку межаў Беларусі, Украіны і Расіі. Раней у гомельскім раёне праходзіў закуп конусаў, жэзлаў, папераджальных знакаў і сродкаў прымусовага спынення транспарту для сельсаветаў, тэрыторыі якіх мяжуе з Украінай. Нагадаю, апошнія месяцы ў Беларусі рэгулярна праходзяць камандна-штабныя ды іншыя вайсковыя вучэнні, у тым ліку з удзелам тэрытарыяльных войскаў і рэзервістаў. Продажы грузавікоў Менскага аўтамабільнага заводу ў Расіі надалей зніжаюцца. Паводле звестак агенцтва «Аўтастат Інфа» у траўні на расійскім рынку зарэгістравалі 246 новых грузавікоў МАЗ. Гэта на 8% менш, чым за той жа месяц летась. За першыя ж 5 месяцаў сёлета беларускі вытворца прадаў у Расіі толькі 1258 машынаў. Падзенне склала 10%. Пры гэтым увесь расійскі рынак грузавікоў таксама скарачаецца. У траўні яго аб'ём зменшыўся на 22% у параўнанні з красавіком, а з пачатку года продажы ўпалі на 19% да 20,5 тысяч аўтамабіляў. У Беларусі афіцыйна зарэгістравалі расійскі прэпарат «Семавік», аналаг вядомага Азэмпіку, які стаўся папулярным у свеце сродкам для пахудзення. Абодва лекі змяшчаюць адно і тое ж дзейнае рэчыва семаглутыд і прызначаныя найперш для лячэння цукровага дыябету другога тыпу. Аднак, як паказала параўнанне інструкцыяў, паміж імі ёсць істотныя адрозненні. Еўрапейская версія Азэмпіку дазваляе павялічваць дозу да 2 мг на тыдзень. У беларускай інструкцыі да семавіка максімальная рэкамендаваная доза складае 1 мг. Да таго ж пазначана значна больш супрацьпаказанняў. Аднак еўрапейская версія ўжо дапоўненая новымі звесткамі, напрыклад, папярэджаннем пра рэдкае паражэнне зрокавага нерва, якое можа прывесці да раптоўнай страты зроку. Беларускі фармаколаг адзначыў, што пры аднолькавых умовах выбраў бы арыгінальны прэпарат праз больш шырокую доказную базу датычна яго эфектыўнасці і бяспекі. Падрабязнае параўнанне двух прэпаратаў на сайце Белсату. Украінскі бок чарнобыльскай зоны працягвае пакутаваць ад лясных пажараў. Украінскія ратавальнікі заўважылі там рэдкую з'яву, сапраўдны вогненны смерч. Ён з'яўляецца, калі моцны вецер, гарачае паветра, дымы і полымя аб'ядноўваюцца ў магутную варонку. Давай, Серёга, до мене машину, бігом!
Беларусь гэта не толькі мір, Нясвіж, Жыровічы і Берасцейская крэпасць. У нашай краіне мноства менш вядомых, але не менш цікавых маршрутаў для падарожжаў. Журналістка сайту Белсату Ганна Ганчар падрыхтавала для вас цікавы агляд такіх мясцінаў. Гэтак на поўначы Беларусі можна ўбачыць ледавіковыя валуны, якія засталіся пасля апошняга абледзянення, а таксама падняцца на гару Маяк у Браслаўскім нацыянальным парку. Тут сапраўды можна адчуць сябе так, нібы вы апынуліся, напрыклад, у Швецыі, у атачэнні хвойных лясоў, азёраў, астравоў і тых самых ледавіковых валуноў. Палессе прываблівае аўтэнтычнымі вёскамі з традыцыйнай драўлянаю забудовай, якая, на жаль, паступова знікае. Для аматараў прыроды аднымі з галоўных пунктаў застаюцца заказнікі Ельня, Спораўскі і Тураўскі луг, дзе можна назіраць сотні відаў птушак, у тым ліку рэдкую вяртлявую чаротаўку. А тым, хто цікавіцца гісторыяй і культурай, варта наведаць Буцлаў, Тракелі, Калошскую царкву ў горадні і касцёлу ў Гірвятах. Падобныя маршруты дазваляюць усеаб'емна адкрыць Беларусь праз спалучэнне яе прыроды, традыцыі і культурнай спадчыны. Набірае папулярнасць і індустрыяльны турызм. Наведнікам прапануюць экскурсіі на Беласу, гранітных кар'ер у Мікашевічах, музей нафты ў Рэчыцы, а таксама на шклозавод Нёман у Бярозаўцы. Падрабязны гайд чытайце на belsat.eu. НАСА распачало беспрэцэдэнтную касмічную місію, каб выратаваць навуковую абсерваторыю Свифт ад падзення на зямлю. Спецыяльны апарат Лінк павінен захапіць тэлескоп 3 маніпулятарамі і асцярожна падняць яго на больш высокую арбіту. Раней такіх аперацый у космасе яшчэ не праводзілі. Абсерваторыя Свифт працуе ўжо 22 гады, хоць першапачаткова была разлічаная толькі на 2. Яна вывучае магутныя гама-ўсплёскі, якія ўзнікаюць падчас гібелі зорак і сутыкнення нейтронных зорак. Калі місія будзе паспяховай, гэта можа адкрыць шлях да выратавання іншых каштоўных касмічных тэлескопаў, у тым ліку Габла. Украінскія дроны ўначы нанеслі ўдар па нафтавым тэрмінале ў Санкт-Пецярбурзе. Гэта адзін з найбуйнейшых тэрміналаў у Балтыйскім рэгіёне. Ён мае 21 рэзервуар для захоўвання нафты і прапускную здольнасць 12,5 мільёна тоннаў у год. Цяпер ён гарыць. Траплянні былі таксама ў ваколіцах тэрміналу і партовай інфраструктуры. Таксама атакаваныя іншыя аб'екты ў розных рэгіёнах. У выніку ракетнага ўдару ўначы загарэлася ЦЭЦ Луч у Белгарадзе, былі перабоі са святлом. У акупаваным Луганску ў раёне Камброду выбухі і другасная дэтанацыя боекамплекту. Аб'екты ў Чувашы атакаваныя ракетамі «Фламінга». На тэрыторыі анексаванага Крыму спадарожнікавы сервіс НАСА «Фірмс» зафіксаваў пажары на некалькіх аб'ектах, у прыватнасці ў ваколіцы Джанкою і каля паромнага тэрміналу ў Керчы. Асасін у цэнтры Менску. Вірусным у сацыяльных сетках стаўся ролік з мужчынам, які на Зыбіцкай лаяўся, выпіваў проста на вуліцы і нават заявіў: «Я асасін». Ролік ужо набраў больш за 4 мільёны праглядаў. Пікантнасці сітуацыі дадае тое, што галоўны герой відэа юрыст Александр Касцюкевіч, якога шмат хто пазнаў з эфіраў СТБ. Гадамі ён тлумачыў з экранаў тэлевізараў змены ў заканадаўстве. Але гэта, напэўна, самы нечаканы ягоны выхад у эфір. Без каментара. Я ассасин, Ассасин? Охуя ты, ну. Вот это нихуя. ну что? Ты ж понял, кто я? Ассасин! Ассасины, это убийцы, блядь. Нихуя. Убил. Вот это, конечно, ты зарезанный. Разрубил, вопросов нет. Ты как может зарезать? Серьезно, ты До конца жизни пока не прощу. там дверей нет, куда пошел? На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.